Кангрэгацыя святароў Найсвяцейшага сэрца Езуса пастала ў Францыі ў Ля-Капель у 1878 годзе. Была закладзеная праз слугу Божага айца Леона Яна Деона. Гэты малады французскі святар дасведчыў беды, якая ў той час панавала, асабліва ў яго рэгіёне, будучы сёмым апошнім вікарыем у прамысловым горадзе Сен-Контэ, убачыў недахоп любові, які ёсць у людзей, што чалавек адзін аднаго выкарыстоўвае. У чалавека ёсць шмат заняткаў, абавязкаў, якіх сабе не радзіць. І прычыны, можа, гэтага убачыў у тым, што недахоп ёсць гэтай любові. Перш за ўсё, недахоп любові паміж людзьмі і, можа, недахоп адказу на любоў, якую дае Езус Хрыстус, дае Евангелі. Таму такой думкай айца Леона Яна Деона было тое, каб была такая кангрэгацыя, якая праз сваю дзейнасць, праз акты ахвяравання, праз тое, у чым яна ангажуецца, у чым удзельнічае, была такімі кампенсатарамі, можна сказаць, каб былі такія людзі, законнікі, манахі, якія бы кампенсавалі гэты недахоп любові. Перш за ўсё, недахоп адказу з боку чалавека на любоў Пана Бога, а з іншага боку, як казаў сам айцец Леон Ян Деон, каб былі тыя, хто будуць прарокамі любові ў гэтым свеце і слугамі паяднання людзей з Богам. Таму кангрэгацыя, перш за ўсё, задумалася праз айца Деона як такія кампенсатары, тыя, якія праз сваю дзейнасць, праз сваю актыўнасць, праз усе справы кампенсавалі гэты недахоп любові сэрцу Езуса, якое з'яўляецца крыніцай любові да кожнага чалавека.